Ахвярамі агню ў Гродзенскай вобласці сталі два чалавека – 48-гадовы мужчына і яго 9-гадовы сын. Трагедыя адбылася ў Бераставіцкім раёне. Сёння ў 4 гадзіны раніцы ў службу 101 паступіла паведамленне аб пажары. У вёсцы Трацякі гарэў кірпічны жылы дом. Выпадковым сведкам, які і выклікаў выратавальнікаў, аказаўся мужчына, які накіроўваўся на рыбалку. Прибывшие подразделения МЧС ликвидировали открытое горение дома. Под обломками обгоревших строительных конструкций ближе к выходу было обнаружено сильно обгоревшее тело 48-летнего хозяина, а в комнате его 9-летнего сына. Есть и основания полагать, что трагедия произошла из-за неосторожного курения мужчины. На месте происшествия работает следственная группа, которая занимается установлением всех обстоятельств происшествия. Назначен ряд экспертиз. С пачатку года ў прынёмані ахвярамі агню сталі 27 чалавек, з іх адно дзіця. Згодна з агульнарэспубліканскай статыстыкай выратавальнікаў, у краіне з пачатку года загінула 3 дзіцяці.